День военно-паветраных сил и 100-гадовы юбилей российско-советской авиации отзначили и авиаторы Брэста, рассказывает Юрий Печур. На сёння іх засталося толькі 20 людзей, якія ў свой час складалі касцяк брэсцкага авіяатрада. Гэта спецыялісты па навігацыі, дыспетчеры, тэхнікі і пілоты. Ужо больш за 20 гадоў з брэсцкага аэрапорта амаль няма рэгулярных рэйсаў, у асноўным транзітныя. А памяць і смутак ад былой рабоце у людзей гэтай прафесіі застаецца, хаця яны ўсе ўжо давно на заслужаным адпачынку. Приятно, конечно, уже столько лет прошло, и приятно увидеть знакомые лица, посидеть, вспомнить, поговорить, как было, как летали, как жизнь проходила авиационная и так далее. Очень, это все греет, очень приятно. Я пошел по стопам отца. Может быть, и не надо было идти, было много, скажем, дорог, но та романтика в авиации, вот тот, скажем, воздух, та любовь к небу, которую отец мне привил с детства, потому что со школьной скамьи он всегда меня брал с собой на различные полеты, санзадания и так далее. Вот. И я скажу, что заканчивая школу, я точно знал, что я ничего не хочу, я хочу только летать. Штогод у дзень прафесійнага свята гэтыя людзі збіраюцца разам, каб успомніць былое, убачыць, расказаць, чым зараз жывуць былыя авіятары. Прыемным падарункам на гэты раз для ўсіх сабравшыхся стала прадстаўленне членаў брэсцкага гарадскога аэраклуба. Прама над месцам адпачынку, дзе адзначалася свята, завіўся самалёт Ан-2, а потым неба расквецілі купалы парашутаў. Быў і паказальны пралёт самалёта над возером. Чистого голубого неба, много-много лет счастливых жизней, долгих, плодотворных. Пусть они находят себя и на земле, и в небе. Ну, здоровья. Прайшло шмат гадоў, але ўсе яны, былыя супрацоўнікі брэсцкага авіяатрада, так і засталіся ў сваёй прафесіі. Таму і Ан-2 для ўсіх гэта ўспамін пра дні былыя і настальгія па мінуламу. Юрий Печур, Александр Кривецкий, областные новины, Брест.